У одну со своих поездок у Кисловодск Петрусь Бровка однойчы привез курортный кубок, так званую бюветницу для питья минеральной воды з уявой замка коварства и кахання. Так званый замок коварства и кахання насамрэч скальнае ўтварэнне, абрывісты мыс. А замкам называюць гэты мыс таму, што яго зубчатыя выступы нагадваюць сапраўдныя руіны сярэднявечнага замка. З ім звязана цікавая, прыгожая і трагічная легенда. Легенда пачынаецца з таго, што ў заможную дзяўчыну закахаўся бедны пастух, табуншчык Алі Конь. Але яе бацька, стары князь, вырашыў даць яе за заможнага мужчыну. І так здарылася, што каханы Алі прапанаваў дзяўчыне кінуцца ўніз, каб быць разам у вечнасці і каханні. Яны прыйшлі на той самы абрывісты мыс, і дзяўчына вельмі спалохалася. Яна прапанавала кахану прыгнуць першым, што ён і зрабіў. Але калі яна заглянула ўніз і ўбачыла тое, што засталося ад Алі, гэта яе настолькі напалохала, што па адных меркаваннях яна страціла прытомнасць, а па другіх яна хутчэй бегла дадому. Вынік быў адзін. Яна пайшла замуж за некаханага. З тых часоў і пачынаюць называць той самы